Анатоль Вярцінскі «Маці пячэ хлеб» з паэмы «Песня пра хлеб». Хіба забудзеш, калі гэты момант ураз заціхае дзіцячы наш гоман? Стаіць цішыня, незвычайная ў хаце. Збіраемся дружна мы ўсе каля маці. Мы бачым адны толькі матчыны рукі. Адны яе рукі, адны іх рухі. А маці сваёй урачыстай усмешкай нізка схіляецца над дзежкай, на той, на якой сядзела нявестай. Яна расчыняе хлебнае цеста. Цеста мясіла яна кулакамі, сценкі дзяжы абірала рукамі, вады падлівала, мукі падсыпала. І нам было клопатаў тут нямала. Былі мы ў мінуту гэтую рады выканаць матчыны ўсе загады. Мы ёй памагалі рукаў закасваць, муку падсыпаць па яе заказу. Хусцінку мы ёй папраўлялі ахвотна, ці лоб выціралі, матчын, потны. Было ўрачыста і ціха ў хаце. Хлеб з новага жыта учыняла маці. Назаўтра мы ў лес сабіраліся рана, выконвалі матчын наказ старанна. Яна напярэдадні нам казала, каб заўтра, дзеці, хлеб пёкся ўдала. Па лісце кляновае раніцай збегайце. Мы іншы раз прачыналіся б нехаця. А тут была справа іншага роду. Яна абяцала узнагароду. І беглі мы з братам сцяжынкай роснай туды, дзе шумелі клёны і сосны. Мы зналі да клёнаў шлях самы кароткі. Хадзілі да іх мы па сок салодкі. Лісце ўручалі мы маці ўрачыста. Дык гэта ж не лісце, а золата чыстае. На цэлую восень хопіць яго мне. Вы малайцы ў мяне сягоння. За справу такую даць вам трэба першую лусту новага хлеба, казала маці, узняўшы звязак. А мы, свой выканаўшы абавязак, сабой ганарыліся не на жарты, на меншых сясцёр глядзелі з пагардай. І ўсё-ткі, калі гаварыць па шчырасці, я рад, што было мне суджана вырасці у той жа хаціне, дзе ты ўладарыла, дзе спраўна ты грэла, пякла і скварыла. Эдуард Валасевіч, «Пчала і страказа». Над лугам страказа спаткалася з пчалой і выхваляцца пачала сваёй красой. «Ах, мілачка, гародніца малая, прысядзь і крышку адпачні, і на мяне зірні. Дзе ж на зямлі ёсць прыгажосць такая, які шыкоўны пекны мой убор, якія колеры, якія фарбы, пераліваюцца вясёлкай скарбы, успыхваюць агністым бляскам зор. А крыльцы, вытканыя з мазіцы, з парчы. У кожным руху лёгкасць, грацыя і цнота, а ў вачах усмешка, не журбота. Да шчасця маю я ключы. Навошта ж гарбець мне лета, пылок каўтаючы ад рання да начы? Як ты з мізэрных кветак, усюды дом мне ёсць і лёгкія харчы. А далей хоць патоп, і не ўбіваюся я ў ласку за нейкі там сіроп. Ці ж сэнс жыцця ў знешнім бляску? Тут не магла пчала ўстрымацца. Збіраю я нектар, і корміць мяне праца, і карыстаюся павагай, зразумей, а ты даруй, нікчэмная гультайка. Стракозы ёсць сярод людзей, у іхні адрас і байка.